16 гадзіна ў Беларусі. Пра галоўнае на гэты час ужо цяпер у кароткім аглядзе навінаў. З вами Юлія Лабанова. Вітаю. Распачалася 6-я сесія Палаты прадстаўнікоў 7-га склікання, дзе разглядаюць шэраг заканадаўчых праектаў. У другім чытанні дэпутаты ўжо прагаласавалі за законапраект аб змяненні Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Ён скасоўвае мясцовыя выбары, што мелі адбыцца на лета. Проект прадугледжвае ўвядзенне адзінага дня галасавання ў выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў і мясцовых саветаў. Гэта азначае перанясенне мясцовых выбараў на 2023 год. У першым чытанні дэпутаты прынялі папраўку да крымінальнага кодексу, якая прадугледжвае пакаранне да 12 гадоў зняволення за заклікі да санкцыяў. Дэпутаты таксама падтрымалі прыпыненне пагаднення з еўразвязам аб рэадмісіі асобаў, якія знаходзяцца без дазволу. Дэ-факта Беларусь перастала выконваць гэтае пагадненне яшчэ ўлетку. Толькі за адны сотні 200 чалавек. Пра гэткі вынік удалага пошуку асобаў, якія пакідалі абразлівыя каментары ў соцсетках пра гібель супрацоўніка КДБ, распавёў намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч. Колькі з гэтых людзей было затрымана, сілавік не ўдакладніў. Мы толькі за дзень выявілі больш за 200 такіх нягоднікаў. Больш за тое, мы запусцілі спецыяльны бот, каб грамадзяне маглі такую інфармацыю нам даць. За сотні толькі органы ўнутраных спраў звярнуліся больш за 2000 чалавек, паведаміў Казакевіч. Паводле праваабаронцаў, за 3 дні пасля страляніны ў менскай кватэры затрымалі больш за 100 чалавек у розных гарадах. Супраць некаторых з іх завялі крымінальныя справы за нібыта абразу прадстаўніка ўлады і распальванне сацыяльнай варожасці. Прэс-сакратар Міністэрства ўнутраных справаў Вольга Чамаданова пакінула сваю пасаду. Цяпер яна працуе ідэолагам. Чамаданова ўзначаліла галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай працы і справаў моладзі Менскага гарвыканкаму. Пра змену кар'еры Чамаданова паведаміла ў тэлеграм-канале МУС. Сёння мой першы дзень у новым статусе. З пасады прэс-сакратара МУС Беларусі я перайшла на дзяржаўную службу ў органы выканаўчай улады. Прэс-сакратаром МУС Чамаданова адпрацавала амаль 3 гады. Сярод ейных паведамленняў у тэлеграм-канале МУС допіс пра тое, што забіты сілавікамі Александр Тарайкоўскі спрабаваў кінуць у іх выбуховую прыладу. Публікацыі не выдалілі дасюль, нягледзячы на распаўсюджанае відэа, на якім відаць, што ў руках Тарайкоўскі нічога не меў. Краіна неспакою. Міліцыя правярае новыя звесткі пра мінаванні ў навучальных установах сталіцы. Правяраюць кожнае паведамленне. Сёння ў міліцыю звярнуліся кіраўнікі некалькіх навучальных установаў, якія паведамілі пра лісты з інфармацыяй пра закладзеныя выбуховыя прылады, што паступілі ў пошту. На месцы выбываюць міліцыянты, робяцца неабходныя захады бяспекі. Паведамленні пра мініраванне некалькіх сотняў будынкаў, разасланыя ў мінулую пятніцу, не пацвердзіліся. Тады масава па ўсёй краіне былі эвакуяваныя універсітэты і школы. Міліцыя нагадвае, што за загадзя і лжывую інфармацыю пра небяспеку прадугледжаная крымінальная адказнасць. Гледачы падзяліліся з намі інфармацыяй, якую рассылаюць дырэктарам установаў наконт падпісной кампаніі. З дакументу вынікае, што падпісваюцца на педагагічную прэсу, а менавіта настаўніцкую газету і часопіс «Народная асвета» усё менш. Як вынікае са звестак у лісце, летась у студзені на настаўніцкую газету былі падпісаны 33 000 асобаў, а сёлета ў верасні 23 000. Прычым падпіска зменшылася ва ўсіх абласцях краіны. Калі вы маеце цікавую інфармацыю, фотаздымкі ці відэа, дасылайце іх у наш чат-бот у Тэлеграме. Мы абавязкова распавядзем пра гэта ў нашых выданнях. Службы ў Буслаўскім касцёле могуць аднавіцца да Дня ўсіх святых, які каталікі адзначаюць 1 лістапада. Святыню цалкам накрылі часовым дахам зацынкаванага прафіляванага насцілу. Паводле ксяндза Дмітрыя Дубовіка, зрабіць капітальны новы дах з медзі не ўдалося. Не хапіла часу і сродкаў. Пажар у Буслаўскім касцёле адбыўся ў траўні. На аднаўленне святыні сабралі больш за 1 000 000 беларускіх рублёў. У аднаўленчых працах узялі ўдзел шматлікія валанцёры. Архіў Пандора або Пандора Пейперс – новае і найбуйнейшае расследаванне шэраг фінансавых схемаў сусветных лідараў і найбагацейшых бізнесоўцаў. 138 кампаній з дасье належаць грамадзянам Беларусі. У працы над расследаваннем упершыню ўзялі ўдзел беларускія журналісты. Каманда праекту «Давайце разбірацца», што выходзіць на нашым тэлеканале. Прэм'ера расследавання выйдзе ўжо сёння на Белсаце. Адкрываем архіў Пандоры о 19-й. Такое нельга прапусціць. Пакуль гэта ўсе навіны, праз 55 хвілінаў апавяду больш пра падзеі за межам. Да сустрэчы!